Аб тым, якія ручнікі выраблялі бабулі і прабабулі ў 19-20 стагоддзях, расказвае выстава музея гісторыі Гарадніцы. Экспазіцыя з 80 прадметаў падрыхтавана да свята Дня Маці і з'яўляецца сапраўды ўнікальнай. Прадстаўленыя ручнікі з'яўляюцца прадметамі калекцыі Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея. У традыцыйным побыце беларусаў ручнік меў вялікае значэнне. У мінулым ён суправаджаў чалавека ад народзін да пахавання. Менавіта таму ў беларускіх сем'ях да ручнікоў ставіліся з павагай. Выраблялі іх звычайна жанчыны, ахоўніцы ачагу. Гродзенкі, як сведчаць эксперты, мелі сваё асаблівае стаўленне да ткацтва і вышыўкі гэтых бытавых рэчаў. Тут прадстаўлены менавіта ручнікі, якія панавалі на тэрыторыі Панямоні. Гэта гродзенскія пераборныя ручнікі, гродзенскія белыя ручнікі і віленскія шматнітовыя ручнікі. Гэта ручнікі ткаліся жанчынамі проста для сваіх патрэб. Тут яны розныя прадстаўлены рушнікі, і ўціральнікі, і скарачы, і трапкачы, і такія вясельныя рушнікі, і такія проста на сцены, як яны выкарыстоўваліся для дэкору інтэр'еру падчас святаў. Вось самыя разнастайныя. Дададзім, што на дадзены момант у фондах Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея утрымліваецца каля 300 ручнікоў. 80 з іх, якія і прадстаўлены на выставе «Ручнікі Панямоння», па-за сценамі музея экспануюцца ўпершыню.